Раздел 23. Рабінзон і Пятніца будуюць лодку. Мінула яшчэ некалькі месяцаў. За гэты час Пятніца навучыўся разумець амаль усё, што я яму казаў. Сам ён гаварыў па-ангельску ўжо амаль усё, хоць і вельмі няправільна. Паступова я расказаў яму ўсё пра сваё жыццё, як я трапіў на сваю выспу, колькі гадоў прабыў тут і як я пражыў гэтыя гады. Яшчэ раней я адкрыў Пятніцу таямніцу стрэльбы, таму што для яго гэта была сапраўды таямніца. Я паказаў яму кулі, растлумачыў дзеянне пораху і навучыў яго страляць. Я аддаў яму на пастаяннае карыстанне адну сваю стрэльбу. Я падарыў яму нож, і гэты падарунак зрабіў яго шчаслівым чалавекам. Я змайстраваў яму партупею, накшталт тых, на якіх у нас у ангельшчыне носяць корцікі. Толькі замест корціка я даў яму сякеру, якая была, па сутнасці, такой жа добрай зброяй і апрача таго магла быць прыдатнай для розных гаспадарчых патрэб. Я многа расказваў Пятніцу пра еўрапейскія дзяржавы, асабліва пра маю радзіму. Я апісваў яму наша жыццё, нашы норавы і звычкі, расказваў яму, як мы вандруем па ўсіх частках свету і плаваем на вялікіх караблях. Я растлумачыў яму, як збудавана вялікае паруснае судна, і расказаў яму пра тое, як я ездзіў на карабель, які пацярпеў крушэнне, і здаля паказаў яму месца, дзе карабель наскочыў на падводныя камяні. Вядома, я мог паказаць яго вельмі прыблізна, таму што карабель даўно разбіла на трэскі і ўсе абломкі знесла ў мора. Паказаў я таксама яму тую амаль ужо сатлелую лодку, на якой мы хацелі выратавацца, калі бура прыгнала нас да гэтага берага. Убачыўшы гэту лодку, Пятніца задумаўся і доўга маўчаў. Я спытаў у яго, пра што ён думае, і ён праз некаторы час адказаў: «Я бачыў адна такая лодка, як гэта. Яна плавала тое месца, дзе жыве мой народ». Я доўга не разумеў, што ён хоча сказаць. Ці тое, што ў іх мясцовасці дзікуны плаваюць на такіх лодках, ці што такая лодка плыла паўз іх берагі. Нарэшце, пасля доўгіх роспытаў, мне ўдалося высветліць, што дакладна такую ж лодку прыбіла да тых берагоў, дзе жыло яго племя. «Яе прыгнала да нас ліхое надвор'е», – растлумачыў Пятніца і зноў надоўга змоўк. Напэўна, падумаў я, які-небудзь еўрапейскі карабель пацярпеў крушэнне ля тых берагоў. Шалёныя хвалі маглі змыць з яго лодку і прыгнаць яе туды, дзе жывуць дзікуны. Але па маёй нездагадлівасці мне і ў галаву не прыйшло, што на той лодцы маглі быць людзі, і, працягваючы распытваць Пятніцу, я думаў толькі пра лодку. «Раскажы мне, якая яна з выгляду?» Пятніца абмаляваў яе мне вельмі падрабязна і раптам зусім нечакана горача дадаў: «Белыя чалавекі не патанулі, мы іх выратавалі». «А хіба ў лодцы былі белыя людзі?» – паспешліва спытаў я. «Так», – адказаў ён, – «поўная лодка белых людзей». «Колькі іх было?» Ён паказаў мне спачатку 10 пальцаў, а потым яшчэ 7. «Дзе ж яны? Што з імі здарылася?» Ён адказаў: «Яны жывуць у нашых». Тут мне раптам прыйшла ў галаву думка, ці не з таго самага карабля, які разбіўся ў тую навальнічную ноч непадалёку ад маёй выспы, былі гэтыя 17 чалавек белых. Магчыма, калі карабель наскочыў на скалу і яны ўбачылі, што яго нельга выратаваць, яны пераселі ў шлюпку, а потым іх прыбіла да зямлі дзікуноў, сярод якіх ім і давялося пасяліцца. Я спахмурнеў і пачаў строгім голасам дапытваць Пятніцу, дзе ж тыя людзі цяпер. Ён зноў гэтак жа горача адказаў: «Яны жывыя, ім добра», і дадаў, што хутка ўжо 4 гады, як гэтыя людзі жывуць у яго землякоў, і тыя не крыўдзяць іх, не чапаюць, а даюць ім усякую ежу, і яны маюць поўную волю. Я спытаў у яго:
Як магло здарыцца, што дзікуны не забілі і не з'елі белых людзей? Ён адказаў: белыя чалавекі сталі нам браты. Нашы ядуць толькі тых, каго перамагаюць у бойцы. Мінула яшчэ некалькі месяцаў. Аднойчы гуляючы па выспе, забрылі мы з пятніцай на ўсходнюю частку выспы і ўзняліся на вяршыню пагорка. Адтуль, як я ўжо казаў, многа год назад я ўбачыў паласу зямлі, якую палічыў за мацярык Паўднёвай Амерыкі. Зрэшты, першы ўзышоў на вяршыню пятніца, а я крыху адстаў, бо пагорак быў высокі і даволі круты. Як і тады, дзень быў вельмі ясны. Пятніца доўга ўглядаўся ўдалечыню і раптам крыкнуў, пачаў падскакваць і скакаць, як вар'ят, крычаць мне, каб я хутчэй караскаўся на пагорак. Я са здзіўленнем глядзеў на яго. Ніколі не даводзілася мне бачыць яго такім узбуджаным. Нарэшце ён спыніў свае скокі і крыкнуў: «Хутчэй! Хутчэй сюды!» Я спытаў у яго: «Што здарылася? Чаго ты так радуешся?» «Так, так!» – паўтараў ён. «Я шчаслівы! Вунь там, глядзі, адсюль відно, там мая зямля, мой народ!» Твар яго свяціўся шчасцем, вочы ззялі. Здавалася, усёй сваёй істотай ён і рвецца туды, у той край, дзе яго родныя і блізкія. Убачыўшы, як ён радуецца і весяліцца, я быў вельмі засмучаны. Дарэмна я ставіўся з такім бязмежным даверам да гэтага чалавека, сказаў я сабе. Ён прыкідваецца маім адданым сябрам, а сам толькі і думае пра тое, як бы яму ўцячы. І я з недаверам зірнуў на пятніцу. Зараз ён лагодны і пакорны, думаў я. Але варта яму толькі апынуцца сярод іншых дзікуноў. Ён, вядома, зараз жа забудзе, што я выратаваў яму жыццё і аддасць мяне сваім аднапляміннікам. Ён прывядзе іх сюды, на маю выспу. Яны заб'юць і з'ядуць мяне. І ён будзе баляваць разам з імі гэтак жа весела і бесклапотна, як раней, калі яны прыязджалі сюды святкаваць сваю перамогу над дзікунамі варожых плямён. Маё падазрэнне з таго часу ўсё мацнела. Я пачаў ухіляцца свайго ўчарашняга сябра, мае адносіны да яго зрабіліся абыякавымі і халоднымі. Так працягвалася некалькі тыдняў. На шчасце, я хутка пераканаўся, што быў страшэнна вінаваты перад гэтым шчырым юнаком. Пакуль я падазраваў яго ў здрадлівых і каварных намерах, ён па-ранейшаму адносіўся да мяне з адданасцю. У кожным слове яго было столькі дабрыні і дзіцячага даверу, што ўрэшце рэшт мне зрабілася брыдка ад маіх падазрэнняў. Я зноў адчуў у ім вернага сябра і пастараўся ўсяляк загладзіць перад ім сваю віну. А ён нават не заўважыў мае халоднасці да яго, і гэта было для мяне самым яскравым сведчаннем яго сардэчнай шчырасці. Аднойчы, калі мы з пятніцай зноў падымаліся на пагорак, гэтым разам над морам стаяў туман і супрацьлеглага берага не было відно, я спытаў у яго: «А што, пятніца? Табе хацелася б вярнуцца на радзіму да сваіх?» «Вядома», – адказаў ён, – «я быў бы яшчэ як рады вярнуцца туды». «Што б ты там рабіў?» – працягваў я. «Зрабіўся б зноў крыважэрным і пачаў бы, як і раней, есці чалавечае мяса?» Мае словы, відаць, усхвалявалі яго, і ён пакруціў галавой і адказаў: «Не, не, пятніца сказаў бы ўсім сваім: жывіце як трэба, ешце хлеб са збожжа, малако, казінае мяса, не ешце чалавека». «Ну, калі ты скажаш ім гэта, яны цябе заб'юць». Ён зірнуў на мяне і сказаў: «Не, не заб'юць. Яны будуць рады вучыцца добраму». Затым ён дадаў: «Яны многа вучыліся ў барадатых чалавекаў, што прыехалі ў лодцы». «Дык табе хочацца вярнуцца дадому?» – паўтарыў я сваё пытанне. Ён усміхнуўся і сказаў: «Я не здолею плысці так далёка».
Ну, а калі б я даў табе лодку, спытаў я ў яго, ты паехаў бы на радзіму? Да сваіх. Паехаў бы, горача адклікнуўся ён. Але і ты павінен паехаць са мною. Як жа мне ехаць, запярэчыў я. Яны мяне адразу ж з'ядуць. Не, не з'ядуць, прамовіў ён палка. Я зраблю так, што не з'ядуць. Я зраблю так, што яны будуць цябе многа любіць. Пятніца хацеў гэтым сказаць, што ён раскажа сваім землякам, як я забіў яго ворагаў і выратаваў яму жыццё. Ён быў упэўнены, што за гэта яны будуць моцна любіць мяне. Пасля гэтага ён расказаў мне, з якой дабрынёй яны аднесліся да 17 белых барадатых людзей, якіх прыбіла бураю да берагоў яго радзімы. З таго моманту ў мяне з'явілася страснае жаданне паспрабаваць, чаго б гэта ні каштавала, пераправіцца ў краіну дзікуноў і адшукаць там тых белых барадатых чалавекаў, пра якіх казаў Пятніца. Не магло быць ніякага сумнення, што гэта гішпанцы ці партугальцы, і я быў упэўнены, што калі толькі я здолею пабачыцца і пагутарыць з імі, разам мы прыдумаем спосаб вырвацца адсюль на волю. Ва ўсякім выпадку, думаў я, на гэта будзе болей надзеі, калі нас будзе 18 чалавек і калі мы пачнём дружна дзейнічаць дзеля агульнай справы. А што здолею зрабіць я, адзін, без памагатых на маёй выспе за 40 міляў ад іх берага? Гэты план моцна засеў у мяне ў галаве, і праз некалькі дзён я зноў загаварыў пра яго. Я сказаў Пятніцу, што дам яму лодку, каб ён здолеў вярнуцца на радзіму, і ў той жа дзень павёў яго да той бухтачкі, дзе была моя лодка. Вычарпаўшы з яе ваду, я падвёў яе да берага і паказаў Пятніцу. Мы абодва селі ў лодку, каб выпрабаваць яе ход. Пятніца, як выявілася, быў цудоўны вясляр і працаваў вёсламі не горш за мяне. Лодка хутка імчалася па вадзе. Калі мы адышлі ад берага, я сказаў яму: «Ну што ж, Пятніца, паедзем да тваіх землякоў». Ён паглядзеў на мяне неяк сумна і паныла. Відаць, на яго думку, лодка была занадта малая для такога плавання. Тады я сказаў, што ў мяне ёсць другая, большая. І на другі дзень мы з ім накіраваліся ў лес, на тое месца, дзе я пакінуў сваю першую лодку, якую не здолеў спусціць на ваду. Пятніцу гэта лодка спадабалася. «Такая згодзіцца», паўтараў ён. «Тут можна многа класці хлеба, вады і ўсяго». Але з дня пабудовы гэтай лодкі мінула 23 гады. Увесь гэты час яна правалялася без усякага догляду пад адкрытым небам. Яе пякло сонца і мачылі дажджы, уся яна рассохлася і згніла. Аднак гэта не пахіснула майго намеру ажыццявіць паездку на мацярык. «Нічога, не бядуй», — сказаў я Пятніцу. «Мы пабудуем гэткую ж лодку, і ты паедзеш дадому». Ён не адказаў ні слова, але вельмі засмуціўся і зрабіўся маўклівы. Калі я спытаў у яго, што з ім, Пятніца прамовіў: «За што Робінзон Круза сярдуе на Пятніцу? Што я кепскае зрабіў?» «Чаму ты надумаў, што я сярдую на цябе?» «Я ніколі не сярдую», — адказаў я. «Не сярдую, паўтарыў ён разоў 6 ці 7 запар. «А навошта пасылаеш Пятніцу дадому, да яго землякоў і родных?» «Дык ты ж сам казаў, што табе хочацца дадому», — заўважыў я. «Так, хочацца», — адказаў ён, «але толькі з табою, каб ты і я. Робін не паедзе, Пятніца не паедзе, Пятніца не хоча без Робіна». Ён і слухаць не хацеў пра тое, каб пакінуць мяне. «Але памяркуй сам», — сказаў я. «Навошта я паеду туды? Што я там буду рабіць?» Ён горача запярэчыў мне. «Што ты будзеш там рабіць? Многа рабіць, добра рабіць, вучыць дзікіх чалавекаў быць добрымі, разумнымі». «Мілы Пятніца», — сказаў я і ўздыхнуў, «ты сам не ведаеш, пра што кажаш. Куды ўжо такому няшчаснаму невуку, як я, яшчэ вучыць некага?» «Няпраўда», — горача запярэчыў ён.
Мяне вучыў, будзеш вучыць і іншых чалавекаў. Не, Пятніца, сказаў я, едзь без мяне. А я застануся тут адзін, без людзей. Жыў жа я неяк адзін да гэтага часу. Гэтыя словы, відаць, здаліся яму вельмі крыўднымі. Ён імкліва кінуўся да сякеры, што ляжала непадалёку, схапіў яе, прынёс і падаў мне. Навошта ты даеш мне сякеру, спытаў я. Ён адказаў: забі Пятніцу. Навошта мне цябе забіваць? Ты ж нічога кепскага мне не зрабіў. А навошта праганяеш Пятніцу адсюль? Горача ўсклікнуў ён. Забі Пятніцу, не праганяй яго адсюль. Ён быў страшэнна ўсхваляваны. Я заўважыў на вачах у яго слёзы. Словам, адданасць яго была такая моцная, што калі б я нават хацеў, я не здолеў бы прагнаць яго. Я тут жа сказаў яму і часта паўтараў потым, што ніколі больш не буду гаварыць пра яго ад'езд на радзіму, пакуль ён хоча заставацца са мною. Такім чынам я канчаткова ўпэўніўся, што Пятніца назаўсёды адданы мне. Калі ён нават і хацеў вярнуцца на радзіму, то толькі таму, што ўсім сэрцам любіў сваіх аднапляміннікаў. Ён спадзяваўся, што я паеду да іх і навучу іх дабру. Але я добра разумеў, што мне гэта, вядома, не пад сілу. І ўсё роўна я страсна жадаў як мага хутчэй адправіцца на радзіму да Пятніцы, каб убачыць барадатых людзей, якія жывуць у той краіне. Нарэшце я вырашыў, не адкладваючы далей, распачаць пабудову вялікай лодкі, на якой можна было б рушыць у адкрытае мора. Перш за ўсё трэба было выбраць прыдатнае дрэва з дастаткова тоўстым ствалом. Тут думаць не трэба было. На выспе расло столькі велізарных дрэў, што з іх можна было збудаваць не толькі лодку, а бадай цэлы флот. Але я добра памятаў, якую зрабіў памылку, калі будаваў сваю вялізную пірогу ў лесе, далёка ад мора, а потым не здолеў прыцягнуць яе да берага. Каб гэта памылка не паўтарылася, я вырашыў знайсці такое дрэва, якое расце бліжэй да мора, каб можна было без асаблівай цяжкасці спусціць лодку на ваду. Але ля самага берага раслі пераважна дробныя і чэзлыя дрэвы. Я абышоў амаль усё ўзбярэжжа і не знайшоў нічога прыдатнага. Выручыў мяне Пятніца. Выявілася, што ў гэтай справе ён разумеў больш за мяне. Я і сёння не ведаю, якой пароды было тое дрэва, з якога мы тады пабудавалі лодку. Пятніца стаяў на тым, каб мы агнём выпалілі ўнутранасці дрэва, як робяць пры пабудове сваіх пірогаў дзікуны. Але я сказаў яму, што лепей выдаўбаць яе долатам і іншым цяслярскім інструментам. І калі я паказаў яму, як гэта робіцца, ён ахвотна згадзіўся, што мой спосаб лепшы і больш надзейны. Пятніца хутка вывучыўся рабіць і гэту работу. Мы з захапленнем узяліся за работу, і праз месяц лодка была гатова. Мы патрацілі на яе многа сілы, абчасалі яе сякерамі, і ў нас атрымалася сапраўдная марская лодка з высокім кілем і моцнымі бартамі. Яна была цалкам прыгодная для нашай мэты, таму што, пэўна, магла падняць 20 чалавек. Пасля таго спатрэбілася яшчэ каля 2 тыдняў, каб спусціць наша судна на ваду. Для гэтай мэты мы прыстасавалі драўляныя каткі, але лодка была такая цяжкая, а рабочых рук так мала, што і на катках яна рухалася наперад страшэнна павольна, дзюйм за дзюймам. Калі лодка была спушчана на ваду, я са здзіўленнем убачыў, як спрытна спраўляецца з ёю Пятніца, як хутка ўмее ён паварочваць яе ўправа і ўлева, і як добра вяслуе. Я спытаў у яго, ці няма небяспекі, на яго думку, выпраўляцца ў мора на такой лодцы. «О, не!» — сказаў ён. «Такая лодка не страшна плыць. Няхай дзьме моцны вецер». Але перш чым рушыць у мора, я намерыўся зрабіць яшчэ адну справу, пра якую Пятніца пакуль што не ведаў, а іменна паставіць у лодцы мачту з ветразем, а таксама змайстраваць якар і карабельны канат.
Зрабіць мачту было няцяжка. На выспе расло многа на дзіва стройных высокіх кедраў. Я выбраў адно маладзенькае дрэўца, яно расло непадалёку ад бухты, дзе стаяла наша новая лодка, і загадаў Пятніцу секчы яго. Затым ён пад маім кіраўніцтвам ацерабіў ствол ад галін і старанна абчасаў яго. Мачта была гатова. Над ветразем мне давялося пастарацца самому. У мяне ў кладоўцы захоўваліся старыя ветразі, або лепш сказаць кавалкі парусіны. Але гэта парусіна ляжала ўжо больш за 26 год. Я ніколі не спадзяваўся, што мне давядзецца шыць з яе ветразі, і таму не вельмі даражыў ёю і ніколькі не клапаціўся пра тое, каб захаваць яе. Упэўнены, што ўся гэта парусіна даўно згніла. Так яно і аказалася. Большая частка яе была гнілая. І ўсё ж сёе-тое магло зараз згадзіцца. Я выбраў 2 мацнейшыя кавалкі і ўзяўся за шытво. Многа сіл патраціў я на гэту работу. У мяне ж не было нават іголак. І ўсё ж, у рэшце рэшт, я змайстраваў нейкае мізэрнае падабенства вялікага трохкутнага ветразя, накшталт тых, якімі карыстаюцца ў ангельшчыне. Там такі ветразь называюць нагою барана. І апрача таго, маленькі ветразь так званы блінд. Такімі ветразямі я ўмеў кіраваць лепш за ўсё, таму што дакладна такія ж ветразі былі на той шлюбцы, на якой я некалі ўцякаў з Афрыкі. Каля 2 месяцаў прыладжваў я да лодкі мачту і ветразі, але затое ўся работа была зроблена вельмі дасканала. Апрача 2 ветразяў я змайстраваў яшчэ 3. Гэты ветразь я ўмацаваў на носе. Ён павінен быў памагаць нам паварочваць лодку пры перамене галса, для таго, каб ісці супроць ветру. А затым я зрабіў выдатны руль і прыладзіў яго да кармы, што павінна было значна аблегчыць кіраванне лодкай. У справе пабудовы марскіх суднаў я быў невук, але я добра разумеў усю карысць такога прыстасавання, як руль, і таму не пашкадаваў тут ні сілы, ні працы. Далося мне гэта нялёгка. На адзін гэты руль у мяне пайшло амаль столькі ж часу, колькі на пабудову і аснастку ўсяе лодкі. Калі ўсё было гатова, я пачаў вучыць Пятніцу кіраваць маёй лодкай, таму што ні руля, ні ветразя ён ніколі ў вочы не бачыў. На першым часе, калі ён убачыў, як я паварочваю лодку рулём і як ветразь надзімаецца то з аднаго, то з другога боку, ён быў такі ашаломлены, нібыта яму паказалі нейкае дзіва. Тым не менш, пад маім кіраўніцтвам ён хутка навучыўся кіраваць лодкай і зрабіўся ўмелым мараком. Адна толькі справа ніяк яму не давалася — карыстанне компасам. Але паколькі ў тых мясцінах туманы бываюць толькі ў час дажджоў, компас быў не вельмі патрэбны. Днём мы маглі кіраваць на ўзбярэжжа, якое віднелася ўдалечыні, а ноччу трымаць курс па зорках. Іншая справа ў перыяд дажджоў, але тады ўсё роўна нельга было падарожнічаць ні морам, ні па зямлі. Надышоў 27 год майго зняволення ў гэтай турме. Праўда, 3 апошнія гады можна было смела скінуць з разліку, бо пасля з'яўлення на выспе майго адданага Пятніцы жыццё маё зусім змянілася. Набліжаўся сезон дажджоў, калі большую частку дня даводзіцца сядзець дома. Неабходна было перачакаць гэты час і зрабіць захады да таго, каб дажджы не пашкодзілі нашу лодку. Мы прывялі яе ў тую бухтачку, у якую я прыставаў са сваімі плытамі, і, дачакаўшыся прыліву, пацягнулі яе да самага берага. Потым мы выкапалі на тым месцы, дзе стаяла лодка, даволі глыбокую яму, такіх памераў, што лодка змясцілася ў ёй, як у доку. Ад мора мы адгарадзілі яе моцнай плацінай, пакінуўшы для вады толькі вузкі праход. Калі з наступным прылівам наш маленькі док запоўніўся вадою, мы наглуха заклалі плаціну, так што лодка засталася на вадзе, але марскія хвалі не маглі захліснуць яе, і прыліў не мог знесці яе ў мора. Каб абараніць лодку ад дажджоў,
Мы прыкрылі яе тоўстым слоем галін, і яна такім чынам апынулася нібы пад страхой. Цяпер мы маглі спакойна чакаць добрага надвор'я, каб у лістападзе ці снежні рушыць пад ветразем у мора. Раздзел 24. Бітва з дзікунамі. Рабінзон выратоўвае гішпанца. Пятніца знаходзіць бацьку. Як толькі спыніліся дажджы і зноў засвяціла сонца, я пачаў з раніцы да ночы рыхтавацца да будучага плавання. Я загадзя разлічыў, колькі правізіі нам можа спатрэбіцца, і пачаў нарыхтоўваць неабходныя прыпасы. Тыдні праз 2, а то і раней, я меў намер разбурыць плаціну і вывесці лодку з дока. Але нам не суджана было адправіцца ў дарогу. Неяк аднойчы раніцой, калі я, як звычайна, быў заняты падрыхтоўкай да ад'езду, мне прыйшло ў галаву, што добра было б, апрача іншай ежы, прыхапіць з сабою невялікі прыпас і чарапашанага мяса. Я паклікаў Пятніцу і папрасіў яго збегаць на бераг і злавіць чарапаху. Мы палявалі на чарапах кожны тыдзень, таму што абодва любілі іх мяса і яйкі. Пятніца памчаўся выконваць маю просьбу, але не прайшло і чвэрткі гадзіны, як ён прыбег назад, перамахнуў як на крылах цераз агароджу, і раней, чым я паспеў спытаць у яго, што здарылася, закрычаў: «Гора, гора! Бяда, кепска!» «Што здарылася? Што такое, Пятніца?» – спытаў я трывожна. «Там, каля берага», – адказаў ён. «Каля берага 1, 2, 3. 1, 2, 3 лодкі». З яго слоў я зразумеў, што ўсіх лодак было 6, але як потым высветлілася, іх было толькі 3. А ён двойчы паўтарыў падлік, таму што быў вельмі ўсхваляваны. «Не трэба палохацца, Пятніца, трэба быць адважным», – сказаў я, стараючыся падбадзёрыць яго. Небарака быў страшэнна напалоханы. Ён чамусьці вырашыў, нібыта дзікуны з'явіліся па яго, нібыта яны яго парэжуць на кавалкі і з'ядуць. Ён увесь калаціўся, і я не ведаў, як яго супакоіць. Я казаў, што мяне, калі на тое пайшло, чакае тая ж небяспека. Калі з'ядуць яго, то з'ядуць і мяне разам з ім. «Але мы будзем бараніцца», – сказаў я. «Мы не дамося жывымі ім у рукі. Мы распачнём з імі бойку. І ты ўбачыш, што мы пераможам. Ты ж умееш страляць, ці не так?» «Я умею страляць», – адказваў ён. «Толькі іх многа, вельмі многа». «Не страшна», – сказаў я. «Адных мы заб'ём, а астатнія напалохаюцца нашых стрэлаў і разбягуцца. Я абяцаю табе, што не дам цябе ў крыўду. Я буду адважна бараніцца сам і цябе буду бараніць. Толькі абяцай мне, што таксама будзеш адважна бараніць мяне і выконваць усе мае загады». «Я памру, калі ты загадаеш, Рабінзон Круза». Пасля гэтага я прынёс з пячоры вялікую конаўку рому і даў яму выпіць. Я так ашчадліва абыходзіўся са сваім ромам, што ў мяне заставаўся яго яшчэ ладны запас. Затым мы сабралі ўсе нашы мушкеты і паляўнічыя стрэльбы, падрыхтавалі іх як след і зарадзілі. Апрача таго, я ўзброіўся, як заўсёды, шабляю, а Пятніцу даў сякеру. Падрыхтаваўшыся такім чынам да бою, я ўзяў падзорную трубу і падняўся для разведкі на гару. Накіраваўшы трубу на бераг мора, я хутка ўбачыў дзікуноў. Іх было чалавек 20, ды апрача таго на беразе ляжала 3 звязаных людзей. Лодак, паўтараю, аказалася толькі 3, не 6. Было зразумела, што ўвесь гэты натоўп дзікуноў з'явіўся на выспу з адзінай мэтай – адсвяткаваць сваю перамогу над ворагам. Прадбачылася жахлівае, крывавае відовішча. Я таксама заўважыў, што гэты раз яны высадзіліся не там, дзе высаджваліся 3 гады назад, у дзень нашай першай сустрэчы з Пятніцай, а куды бліжэй да мае бухтачкі. Тут бераг быў нізкі, і амаль да самае вады спускаўся густы лес. Мяне страшэнна хвалявала злачынства, якое мела адбыцца неўзабаве. Марудзіць не было калі. Я збег з гары і сказаў Пятніцу, што трэба як мага хутчэй напасці на гэтых крыважэрных людзей.
Пры гэтым я яшчэ раз спытаўся ў яго, ці будзе ён мне дапамагаць. Ён цяпер зусім асмялеў, магчыма, гэтаму часткова садзейнічаў ром, і з бадзёрым, нават радасным выглядам паўтарыў, што гатовы памерці за мяне. Усё яшчэ будучы ўзбуджаны, я схапіў пісталеты і стрэльбы, астатнія ўзяў Пятніца, і мы рушылі ў дарогу. На ўсякі выпадак я ўзяў у кішэню бутэльку рому і даў Пятніцу несці невялікі мяшэчак з запаснымі кулямі і порахам. «Ідзі за мной», — сказаў я. «Не адставай ні на крок і маўчы. Не пытайся ў мяне нічога. Ды не надумайся страляць без мае каманды». Падышоўшы да ўскрайку лесу з таго боку, які быў бліжэй да берага, я спыніўся, ціхенька паклікаў Пятніцу і, паказаўшы яму высокае дрэва, загадаў узлезці на верхавіну і зірнуць, ці відны адтуль дзікуны і што яны робяць. Ён амаль адразу ж злез з дрэва і паведаміў, што дзікуны сядзяць вакол вогнішча, даядаючы аднаго з палонных, якіх яны прывезлі, а другі, звязаны, ляжыць там жа, на пяску. «Потым яны з'ядуць і таго», — дадаў Пятніца зусім спакойна. Уся моя душа так і ўспыхнула ад раз'юшанасці пры гэтых словах. Пятніца сказаў мне, што другі палонны не індзеец, а адзін з тых белых барадатых людзей, якія прыплылі да яго берага на лодцы. «Трэба дзейнічаць», — вырашыў я. Я схаваўся за дрэва, дастаў падзорную трубу і выразна ўбачыў на беразе белага чалавека. Ён ляжаў нерухома, таму што яго рукі і ногі былі звязаны гнуткімі дубцамі. Не было сумнення, што гэта быў еўрапеец, ён быў апрануты. Наперадзе раслі кусты, і сярод гэтых кустоў стаяла дрэва. Кусты былі даволі густыя, так што можна было падкрасціся туды непрыкметна. Хоць я і быў так страшэнна абураны, што мне хацелася кінуцца на людаедаў у той жа момант, нават не думаючы пра магчымыя вынікі, я ўсё ж стрымаў сваю раз'юшанасць і прабраўся тайком да дрэва. Дрэва стаяла на пагорку. З гэтага пагорка мне было відаць усё, што адбывалася на беразе. Ля вогнішча, цесна прыціснуўшыся адзін да аднаго, сядзелі дзікуны. Іх было 19 чалавек. Крыху воддаль, схіліўшыся над звязаным еўрапейцам, стаялі яшчэ двое. Відаць, іх толькі што паслалі па палоннага. Яны павінны былі забіць яго, парэзаць на часткі і раздаць кавалкі яго мяса ўсім, хто быў на гэтым баляванні. Я павярнуўся да Пятніцы. «Глядзі на мяне», — сказаў я. «Што я буду рабіць, тое рабі і ты». З гэтымі словамі я паклаў на зямлю адзін з мушкетаў і паляўнічую стрэльбу, а з другога мушкета прыцэліўся ў дзікуноў. Пятніца зрабіў тое ж самае. «Ты гатовы?» — спытаўся я ў яго. «Так», — адказаў ён. «Ну тады страляй», — сказаў я, і мы стрэлілі абодва адначасова. Прыцэл Пятніцы быў больш удалы за мой. Ён забіў 2 чалавек і параніў 3. Я ж толькі 2 параніў і забіў 1. Лёгка сабе ўявіць, якое страшэннае ўзрушэнне нарабілі нашы стрэлы сярод дзікуноў. Тыя, што засталіся жывыя, усхапіліся на ногі, не ведаючы, куды кінуцца, у які бок глядзець, таму што хоць яны разумелі, што ім пагражае смерць, але не бачылі, адкуль яна. Пятніца, выконваючы мой загад, не зводзіў вачэй з мяне. Не даючы дзікунам апамятацца пасля першых стрэлаў, я кінуў на зямлю мушкет, схапіў стрэльбу, узвёў курок і зноў прыцэліўся. Пятніца дакладна паўтараў кожны мой рух. «Ты гатовы, Пятніца?» — спытаў я зноў. «Гатовы», — адказаў ён. «Страляй», — скамандаваў я. 2 стрэлы грымнулі амаль адначасова. Але таму, што гэты раз мы стралялі са стрэльбаў, якія былі зараджаны шротам, то забітых аказалася толькі 2. Ва ўсякім разе ўпалі толькі 2, затое параненых было вельмі шмат. Абліваючыся крывёй, яны, як шалёныя, бегалі па беразе і дзіка крычалі.
Трое, відаць, былі цяжка паранены, таму што хутка паваліліся. Праўда, потым выявілася, што яны засталіся жывыя. Я ўзяў мушкет, у якім былі яшчэ зарады, і, крыкнуўшы «Пятніца за мною!», выбег з лесу на адкрытае месца. Пятніца не адставаў ад мяне ні на крок. Заўважыўшы, што ворагі ўбачылі мяне, я з моцным воклічам кінуўся наперад. «Крычы і ты!» – загадаў я Пятніцу. Ён тут жа закрычаў, куды мацней за мяне. На жаль, маё ўзбраенне было такое цяжкае, што перашкаджала мне бегчы. Але я як быццам не адчуваў яго і імчаўся наперад, колькі меў сілы, проста да няшчаснага еўрапейца, які, як ужо гаварылася, ляжаў у баку на пясчаным беразе паміж морам і вогнішчам дзікуноў. Каля яго не было ніводнага чалавека. Тыя двое, што хацелі зарэзаць яго, уцяклі пры першых жа стрэлах. Страшэнна напалоханыя, яны кінуліся да мора, ускочылі ў лодку і пачалі адчальваць. У тую ж лодку паспелі ўскочыць яшчэ 3 дзікуны. Я павярнуўся да Пятніцы і загадаў яму расправіцца з імі. Ён у момант зразумеў маю думку і, прабегшы крокаў 40, наблізіўся да лодкі і стрэліў у іх. Усе 5 пападалі на дно лодкі. Я думаў, што ўсе яны забітыя, але двое адразу ж падняліся. Відаць, яны ўпалі толькі са страху. Пакуль Пятніца страляў у ворагаў, я выняў свой кішэнны нож і перарэзаў дубцы, якімі былі звязаны рукі і ногі палоннага. Я дапамог яму падняцца і спытаў у яго па-партугальску, хто ён такі. Ён адказаў «Эспаньола, гішпанец». Неўзабаве ён крыху апрытомнеў і пачаў з дапамогай жэстаў горача выказваць мне сваю ўдзячнасць за тое, што я выратаваў яму жыццё. Паклікаўшы на дапамогу ўсе свае веды гішпанскае мовы, я сказаў яму па-гішпанску «Сеньор, гаварыць мы будзем потым, а зараз мы павінны змагацца. Калі ў вас засталося крыху сілы, то вось вам шабля і пісталет». Гішпанец з удзячнасцю ўзяў тое і другое, і, адчуўшы ў руках зброю, як быццам зрабіўся другім чалавекам. Адкуль у яго ўзялася сіла? Як бура наляцеў ён на дзікуноў і ў адзін момант пасек 2 на кавалкі. Праўда, для такога подзвігу не патрабавалася вялікай сілы. Няшчасныя дзікуны, аглушаныя грукатам нашай страляніны, былі да таго перапалоханы, што не здольны былі ні ўцякаць, ні бараніцца. Многія падалі проста ад страху, як тыя 2, што зваліліся на дно лодкі ад стрэлу Пятніцы, хаця кулі і не зачапілі іх. Аддаўшы шаблю і пісталет гішпанцу, я застаўся толькі з мушкетам. Ён быў зараджаны, але я пакідаў свой зарад на выпадак якой-небудзь нечаканасці і таму не страляў. У кустах, пад тым дрэвам, адкуль мы ўпершыню распачалі агонь, засталіся нашы паляўнічыя стрэльбы. Я паклікаў Пятніцу і загадаў збегаць па іх. Ён зараз жа выканаў мой загад. Я аддаў яму свой мушкет, а сам пачаў зараджаць астатнія стрэльбы, сказаўшы гішпанцу і Пятніцу, каб яны прыходзілі да мяне, калі ім спатрэбіцца зброя. Яны выказалі поўную гатоўнасць падпарадкоўвацца майму загаду. Пакуль я зараджаў стрэльбы, гішпанец з незвычайнай адвагай напаў на аднаго з дзікуноў, і паміж імі завязалася жорсткая бойка. У руках у дзікуна быў вялізны драўляны меч. Дзікуны выдатна валодаюць гэтай смертаноснай зброяй. Такім мечам яны хацелі і прыкончыць гішпанца, калі той ляжаў каля вогнішча. Цяпер гэты меч зноў быў занесены над яго галавой. Я нават не чакаў, што гішпанец акажацца такім ваяўнічым. Праўда, ён усё яшчэ быў слабы пасля перанесеных пакут, але біўся адважна і нанёс праціўніку шабляй 2 страшэнныя ўдары па галаве. Дзікун быў велізарнага росту, вельмі мускулісты і дужы. Раптам ён адкінуў свой меч, і яны схапіліся ў рукапашную. Гішпанцу давялося вельмі кепска. Дзікун адразу ж збіў яго з ног, наваліўся на яго і пачаў вырываць у яго шаблю. Убачыўшы гэта, я ўскочыў і кінуўся яму на дапамогу. Але гішпанец не разгубіўся. Ён знарок выпусціў шаблю з рук, выхапіў з-за пояса пісталет, стрэліў у дзікуна і палажыў яго на месцы.
Між тым Пятніца з гераічнай адвагай праследаваў дзікуноў, якія ўцякалі. У руцэ ў яго была толькі сякера, іншай зброі не было. Гэтай сякерай ён прыкончыў ужо 3 дзікуноў, параненых першымі нашымі стрэламі, і цяпер ён быў бязлітасны да кожнага, хто трапляўся яму на дарозе. Гішпанец, адолеўшы грамілу, які пагражаў яму, ускочыў на ногі, падбег да мяне, схапіў адну з зараджаных мною паляўнічых стрэльбаў і кінуўся даганяць 2 дзікуноў. Ён параніў абодвух, але таму, што доўга бегчы ў яго не хапіла сілы, абодва дзікуны паспелі схавацца ў лесе. За імі, размахваючы сякерай, пабег Пятніца. Нягледзячы на свае раны, адзін з дзікуноў кінуўся ў мора і паплыў за лодкай. У ёй было 3 дзікуноў, якія паспелі адчаліць ад берага. 3 дзікуноў, што знаходзіліся ў лодцы, працавалі вёсламі з усяе сілы, імкнучыся хутчэй уцячы з-пад стрэлаў. Пятніца разы 2 ці 3 стрэліў ім наўздагон, але, здаецца, не папаў. Ён пачаў угаворваць мяне ўзяць адну з 5 дзікуноў і рушыць за ўцекачамі, пакуль яны яшчэ не паспелі вельмі далёка адплыць ад берага. Я і сам не хацеў, каб яны ўцяклі. Я баяўся, што калі яны раскажуць сваім землякам пра наш напад на іх, то тыя хлынуць на нас у незлічонай колькасці, і нам тады не паздаровіцца. Праўда, у нас ёсць стрэльбы, а ў іх толькі стрэлы і драўляныя мячы. Але калі да нашага берага прычаліць цэлая флатылія варожых лодак, мы, вядома, будзем знішчаны бязлітасна. Таму я пагадзіўся з настойлівасцю Пятніцы, я накіраваўся да пірогаў, загадаўшы яму ісці за мною следам. Але якое ж вялікае было маё здзіўленне, калі, ускочыўшы ў пірогу, я ўбачыў там чалавека. Гэта быў стары дзікун. Ён ляжаў на дне лодкі са звязанымі рукамі і нагамі. Відаць, яго таксама павінны былі з'есці ля вогнішча. Не разумеючы, што адбываецца вакол, ён не мог нават зірнуць за борт пірогі, так моцна яго скруцілі. Няшчасны, здаецца, думаў, што яго толькі затым і развязалі, каб зарэзаць і з'есці. Тут падбег Пятніца. «Скажы гэтаму чалавеку, — звярнуўся я да Пятніцы, — што яго ворагі знішчаны, што ён на волі і што мы не зробім яму ніякага зла». Пятніца загаварыў са старым. Я ажуліў палоннаму ў рот некалькі кропель рому. Радасная вестка пра волю ажывіла няшчаснага. Ён падняўся на ногі са дна лодкі і прамовіў некалькі слоў. Немагчыма ўявіць, што зрабілася з Пятніцай. Самы чэрствы чалавек, і той быў бы да слёз крануты, калі б убачыў яго ў гэту хвіліну. Ледзь толькі ён пачуў голас старога дзікуна і ўбачыў яго твар, як кінуўся абдымаць яго і цалаваць. Заплакаў, засмяяўся, прыціснуў яго да грудзей, закрычаў, потым пачаў скакаць вакол яго, заспяваў, зноў заскакаў, потым зноў заплакаў і пачаў біць сябе па галаве і па твары. Адным словам, паводзіў сябе як вар'ят. Я спытаў у яго, што здарылася, але доўга не мог дабіцца ад яго ніякага тлумачэння. Нарэшце, крыху апамятаўшыся, ён сказаў мне, што гэты чалавек — яго бацька. Не магу выказаць, да чаго расчуліла мяне такое непадробнае пачуццё сына да бацькі. Ніколі я не думаў, што грубага дзікуна можа так уразіць і ўзрадаваць сустрэча з бацькам. У той жа час нельга было не смяяцца з тых вар'яцкіх падскокаў і жэстаў, якімі ён выказваў свае пачуцці да бацькі. Разоў 10 ён выскакваў з лодкі, а потым зноў ускакваў у яе. То расхіне куртку і прыцісне бацькаву галаву да сваіх голых грудзей, то пачне расціраць яго здранцвелыя рукі і ногі. Убачыўшы, што стары ўвесь аж скалеў, я параіў расцерці яго ромам, і Пятніца тут жа ўзяўся расціраць яго. Пра пагоню за ўцекачамі мы, вядома, забылі і думаць. Іх лодка за гэты час зайшла так далёка, што амаль знікла з вачэй. Мы нават не спрабавалі плыць за імі ў пагоню, і, як потым выявілася, вельмі добра зрабілі.
таму што гадзіны праз дзве ўзняўся страшэнны вецер, які несумненна перавярнуў бы нашу лодку. Ён дзьмуў з паўночнага захаду якраз насустрач уцекачам. Наўрад ці змаглі яны адолець гэту буру, я быў упэўнены, што яны загінулі сярод хваль, не пабачыўшы родных берагоў. Неспадзяваная радасць так моцна ўсхвалявала Пятніцу, што ў мяне не хапіла смеласці адарваць яго ад бацькі. Трэба даць яму супакоіцца, падумаў я, стоячы непадалёку і чакаючы, калі астыне яго радаснае ўзбуджэнне. Гэта здарылася не хутка. Нарэшце я паклікаў Пятніцу. Ён накіраваўся да мяне подбегам з вясёлым смехам, шчаслівы і задаволены. Я спытаў у яго, ці даваў ён бацьку хлеба. Ён засмучана пакруціў галавой. «Няма хлеба. Дурны сабака нічога не пакінуў, усё з'еў сам», і паказаў на сябе. Тады я выняў са свае торбы ўсю, якая ў мяне была правізію, невялічкую ляпёшку і 2 ці 3 галінкі разынак, і аддаў Пятніцу. І ён усё гэтак жа клапатліва і пяшчотна пачаў карміць бацьку, як малое дзіця. Бачачы, што ён дрыжыць ад хвалявання, я параіў самому яму падмацаваць свае сілы рэшткамі рому, але і ром ён аддаў старому. Праз хвіліну Пятніца ўжо некуды імчаўся, як шалёны. Бегаў ён увогуле вельмі хутка. Дарэмна я крычаў яму ўслед, каб ён спыніўся і сказаў мне, куды ён бяжыць. Ён ужо знік. Праўда, праз чвэртку гадзіны ён вярнуўся, і крокі яго зрабіліся куды павольнейшыя. Калі ён падышоў бліжэй, я ўбачыў, што ён штосьці нясе. Гэта быў гліняны збан з прэснай вадой, якую ён прынёс бацьку. Для гэтага ён збегаў дадому, у нашу крэпасць, а заадно прыхапіў яшчэ і 2 буханкі хлеба. Хлеб ён аддаў мне, а ваду панёс старому, дазволіўшы між іншым і мне напіцца, таму што і мне вельмі хацелася піць. Вада ажывіла старога лепш за ўсякі спірт, ён, здавалася, паміраў ад смагі. Калі стары напіўся, я паклікаў Пятніцу і спытаў, ці не засталося ў збане вады. Ён адказаў, што засталося, і я загадаў яму даць напіцца беднаму гішпанцу, які пакутаваў ад смагі не меней, чым стары дзікун. Я паслаў гішпанцу таксама буханку хлеба. Гішпанец усё яшчэ быў вельмі слабы. Ён сядзеў на палянцы пад дрэвам у поўнай знямозе. Дзікуны так моцна звязалі яго, што цяпер у яго параспухалі рукі і ногі. Калі ён прагнаў смагу свежай вадой і з'еў хлеба, я падышоў да яго і даў яму жменю разынак. Ён узняў галаву і паглядзеў на мяне з невыказнай удзячнасцю. Потым паспрабаваў устаць, але не здолеў. Так распухлі і балелі ў яго ногі. Гледзячы на гэтага хворага чалавека, цяжка было нават уявіць сабе, як ён пры такой знямозе мог толькі што так адважна біцца з ворагам. Я параіў яму сядзець і не рухацца, і даручыў Пятніцу расцерці яму ногі ромам. Пакуль Пятніца расціраў гішпанца, ён кожныя 2 хвіліны, а магчыма і часцей, паварочваўся, каб пабачыць, ці не трэба чаго-небудзь яго бацьку. Пятніца бачыў толькі галаву старога, бо той сядзеў на дне лодкі. Раптам азірнуўшыся, ён убачыў, што галава знікла. У той жа момант Пятніца ўжо быў на нагах. Ён не бег, а ляцеў. Здавалася, ногі яго не дакранаюцца зямлі. Але калі, дабегшы да лодкі, ён убачыў, што бацька прылёг адпачыць і спакойна ляжыць на дне лодкі, ён зараз жа вярнуўся да нас. Тады я сказаў гішпанцу, што мой сябар дапаможа яму падняцца і давядзе да лодкі, у якой мы прывязём яго да нашага жытла. Але Пятніца, рослы і дужы, падняў яго як дзіця, ускінуў сабе на спіну і панёс. Дайшоўшы да лодкі, ён асцярожна пасадзіў яго спачатку на борт, а затым на дно поруч з бацькам. Потым выйшаў на бераг, сапхнуў лодку ў ваду, зноў ускочыў у яе і ўзяўся за вёслы. Я пайшоў пехатой. Пятніца выдатна веславаў, і, нягледзячы на моцны вецер, лодка так хутка неслася ўздоўж берага, што я не паспяваў за ёю.
Пятніца без прыгод прывёў лодку ў нашу гавань і, пакінуўшы там бацьку і гішпанца, пабег берагам назад. «Куды ты бяжыш?» – спытаў я, калі мы разміноўваліся. «Трэба прывезці яшчэ адну лодку!» – крыкнуў ён мне на бягу і віхрам памчаўся далей. Ніводзін чалавек, ніводзін конь не ўгналіся б за ім, так хутка ён бегаў. Ледзь я дайшоў да бухтачкі, як ён ужо з'явіўся туды з другою лодкаю. Выскачыўшы на бераг, ён пачаў памагаць нашым новым гасцям выйсці з лодкі, але абодва яны так знясілілі, што не маглі трымацца на нагах. Бедны Пятніца не ведаў, што рабіць. Я таксама задумаўся. «Пакінь пакуль што нашых гасцей на беразе, а сам ідзі за мной», – сказаў я яму. Мы пайшлі ў бліжэйшы гай, ссеклі 2-3 дрэўцы, змайстравалі насілкі, на якіх і даставілі хворых да знадворнай сцяны нашай крэпасці. Тут мы ўжо зусім разгубіліся, не ведаючы, што нам рабіць далей. Перацягнуць 2 дарослых людзей цераз такую высокую агароджу нам, вядома, было не пад сілу. Давялося зноў памеркаваць, і я зноў прыдумаў, што рабіць. Мы з Пятніцай узяліся за работу, і гадзіны праз 2 у нас была гатова зусім нядрэнная парусінавая палатка, на якую мы накідалі голля. У гэтай палатцы мы змайстравалі 2 пасцелі з рысавай саломы і 4 коўдраў. Раздзел 25. Новыя жыхары выспы. Прыбыццё ангельцаў. Пасля таго, як я ўладкаваў з жытлом нашых хворых гасцей, толькі што выратаваных з палону, завёў іх пад дах іх новага дома, дзе яны маглі адпачыць і аднавіць свае сілы, трэба было падрыхтаваць ім ежу. Я паслаў Пятніцу, каб ён прывёў з майго маленькага статка гадавалыя казляня. Ён зарэзаў яго і пад маім наглядам згатаваў з казляціны смажаніну і зварыў добры булён. Гэты булён мы заправілі ячменем і рысам. Атрымаўся вельмі смачны суп. Гатаванне ежы адбывалася за знадворнай сцяной, таму што, як гаварылася ўжо раней, я ніколі не раскладаў вогнішча ў крэпасці. Мы накрылі стол у новай палатцы і паабедалі на наваселлі ў 4. Я на гэтым абедзе выконваў абавязкі старшыні і займаў нашых гасцей гутаркай. Пятніца быў пры мне за перакладчыка не толькі тады, калі я размаўляў з яго бацькам, а таксама і з гішпанцам, таму што гішпанец даволі прыстойна размаўляў на мове дзікуноў. Калі мы паабедалі, ці дакладней павячэралі, я папрасіў Пятніцу ўзяць адну пірогу і з'ездзіць па нашы стрэльбы, якія мы за недахопам часу пакінулі на месцы бойкі. На другі дзень я паслаў яго закапаць трупы забітых, а таксама жахлівыя рэшткі крывавага балю. Пятніца дакладна выканаў маё даручэнне. Ён так старанна знішчыў сляды ўсіх дзікуноў, што калі я зноў пабыў на тым месцы, я не адразу здолеў пазнаць яго. Толькі па дрэвах на ўскрайку ўзбярэжнага лесу я здагадаўся, што людаеды балявалі якраз тут. Праз некалькі дзён, калі мае новыя сябры адпачылі і прыкметна акрыялі пасля ўсіх перажытых імі выпрабаванняў, я пачаў з дапамогай Пятніцы весці з імі гутарку. Перш за ўсё я спытаў у бацькі Пятніцы, ці не баіцца ён, што тыя людаеды, якія ўцяклі, могуць вярнуцца на выспу з цэлым полчышчам другіх дзікуноў, якія жорстка расправяцца з намі. Стары адказаў, што на яго думку дзікуны, якія збеглі, ніяк не здолелі дабрацца да родных берагоў у такую моцную буру, якая бушавала ў тую ноч, што, напэўна, іх лодку перавярнула і ўсе яны патанулі. «А калі яны засталіся жывыя, — сказаў ён, — іх аднесла ў бок і прыбіла да зямлі варожага племя, дзе іх абавязкова з'ядуць». Памаўчаўшы крыху, стары працягваў: «Але нават калі яны іх шчасліва даплылі дадому, то і тады яны не рызыкнуць вярнуцца. Яны былі так страшэнна напалоханы вашым нечаканым нападам, грукатам і агнём стрэлаў, што, відаць, раскажуць сваім аднапляміннікам, нібыта таварышы іх загінулі ад грому і маланкі. Вас жа 2, цябе і Пятніцу,
Яны палічэлі заўгневаных д'яблаў, якія спусціліся на зямлю, каб іх знішчыць. Я сам чуў, як яны гаварылі пра гэта адзін аднаму. Яны не могуць уявіць сабе, каб звычайны чалавек мог вывяргаць полымя, гаварыць як гром і забіваць на далёкай адлегласці, нават не падымаючы рукі. Стары казаў праўду. Пазней я даведаўся, што нават праз многа гадоў пасля таго ніводзін дзікун не адважваўся паказацца на маёй выспе. Відаць, тыя ўцекачы, якіх мы лічылі загінуўшымі, усё ж вярнуліся на радзіму і сваімі страшэннымі расказамі напалохалі іншых дзікуноў. Магчыма нават, што іх племя склала павер'е, нібыта кожнага, хто ступіць на бераг гэтай зачараванай выспы, багі знішчаць агнём. Не прадбачачы гэтага, я доўгі час быў у нязменнай трывозе, чакаючы помсты дзікуноў. Праўда, і я, і мая маленькая армія заўсёды былі гатовы да бойкі. Цяпер жа нас было 4, і няхай бы да нас з'явілася хоць 100 ворагаў, мы не пабаяліся б у любы час распачаць з імі бойку. Але ж іх магло быць і 200, і 300, і тады яны перамаглі б нас. Аднак міналі дні, а лодкі дзікуноў не з'яўляліся. Разам з тым я ўсё часцей і часцей вяртаўся да свае даўнішняй думкі пра падарожжа на мацярык. Бацька Пятніцы не раз запэўніваў мяне, што я магу смела разлічваць на гасцінную сустрэчу ў яго землякоў, таму што я выратаваў і яго сына, і самога яго ад смерці. Але пасля адной сур'ёзнай гаворкі з гішпанцам я пачаў сумнявацца, ці варта мне прыводзіць у выкананне мой план. Гішпанец сказаў мне, што хоць дзікуны сапраўды далі прытулак у сябе 17 гішпанцам і партугальцам, якія пацярпелі крушэнне каля іх берагоў, але ўсе гэтыя еўрапейцы жывуць зараз у страшэннай нястачы і часта нават галадаюць. Дзікуны не прыгнятаюць іх і даюць ім поўную волю, але самі яны жывуць у такой галечы, што не заўсёды здольны пракарміць прышельцаў. Я спытаў у гішпанца пра падрабязнасці іх апошняга плавання, і ён паведаміў мне, што іх карабель ішоў з Рыо-дэ-ла-Платы ў Гавану, куды павінен быў прывезці срэбра і пушніну і нагрузіцца еўрапейскімі таварамі, якіх там было дастаткова. У час буры 5 чалавек з іх карабельнай каманды патанула, а астатнія, пасля шматдзённых пакут і жахаў, зняможаныя смагай і голадам, нарэшце прычалілі да краіны людаедаў. Высадзіўшыся ў гэтай краіне, яны адчувалі сябе страшэнна жахліва, з хвіліны на хвіліну чакаючы, што іх з'ядуць дзікуны. У іх была з сабой агнястрэльная зброя, але не было ні пораху, ні куль. Той порах, які яны ўзялі з сабою ў лодку, за дарогу амаль увесь падмок, а што засталося, яны даўно выдаткавалі, таму што на першым часе здабывалі сабе ежу толькі паляваннем. Я спытаў у яго, які, на яго думку, лёс чакае яго таварышаў у краіне дзікуноў і ці спрабавалі яны калі-небудзь выбрацца адтуль на волю. Ён сказаў, што ў іх было многа нарад з гэтага выпадку, але ўсё канчалася слязьмі і скаргамі. «У нас жа не было, — растлумачыў ён, — ні судна, на якім можна было б плыць у адкрытае мора, ні інструмента для збудавання такога судна, ні харчовых запасаў». Тады я сказаў яму: «Я з вамі буду гаварыць шчыра. Як вы мяркуеце, згодзяцца ці не вашы таварышы пераехаць на маю выспу? Я ахвотна запрасіў бы іх сюды. Мне здаецца, што ўсе разам мы знайшлі б нейкі спосаб дабрацца да якой-небудзь узбярэжнай краіны, а адтуль на радзіму. Адно толькі мяне палохае. Запрашаючы іх сюды, я аддаюся ім у рукі. Што, калі яны акажуцца каварнымі злымі людзьмі? Што, калі яны за маю гасціннасць адплацяць мне здрадай? Пачуццё ўдзячнасці, увогуле кажучы, некаторым людзям зусім не ўласціва. Сярод іх могуць аказацца здраднікі. А гэта было б, згадзіцеся, вельмі крыўдна выратаваць людзей з бяды для таго толькі, каб трапіць у палон да іх у іх новай Гішпаніі. Ужо няхай лепей з'ядуць дзікуны,
чым трапіць у бязлітасныя кіпцюры папоў ці быць спаленым інквізітарамі. Калі б вашы таварышы, гаварыў я далей, прыехалі сюды, я ўпэўнены, што пры такой колькасці работнікаў мы лёгка б збудавалі вялікае судна, на якім бы здолелі паплысці на поўдзень і дайсці да Бразіліі ці накіравацца на поўнач да гішпанскіх уладанняў. Але, вядома, калі я аддам у рукі ім зброю, а яны ў падзяку за маю дабрату павернуць гэту зброю супроць мяне ж, калі, карыстаючыся тым, што яны мацней за мяне, яны адбяруць у мяне маю волю, тады яны прымусяць мяне пашкадаваць, што я зрабіў ім столькі дабра. Гішпанец адказаў вельмі шчыра. Таварышы мае церпяць такія цяжкія нягоды і так добра разумеюць усю безнадзейнасць свайго становішча, што я нават у думках не трымаю, каб яны здолелі кепска аднесціся да чалавека, які дапаможа ім выратавацца з няволі. Калі хочаце, працягваў ён, я разам з гэтым старым з'езджу да іх, перадам ім вашу прапанову і прывязу вам іх адказ. Калі яны згодзяцца на вашы умовы, я вазьму з іх урачыстую прысягу, што яны пойдуць за вамі на тую зямлю, якую вы ім прапануеце, і да звароту дадому будуць безадказна падпарадкоўвацца вам як свайму начальніку. Вы будзеце загадваць, а мы падпарадкоўвацца. Калі хочаце, мы складзем пісьмовую умову, кожны з нас падпіша яе, і я прывязу яе вам. Затым ён сказаў, што ён гатовы, не адкладваючы, зараз жа прысягнуць мне на вернасць. «Клянуся, што буду служыць вам да смерці», – так скончыў ён сваю палкую прамову. «Вы выратавалі мне жыццё, і я аддаю яго вам. Я пільна буду сачыць, каб мае суайчыннікі не парушылі прысягі, якую яны дадуць вам, і заўсёды буду біцца за вас да апошняй кроплі крыві. Аднак я магу паручыцца за сваіх землякоў. Усе яны людзі сумленныя, вельмі надзейныя, і сярод іх няма ніводнага здрадніка». Пасля такіх шчырых слоў усе мае сумненні зніклі, і я вырашыў паспрабаваць выратаваць гэтых людзей. Я сказаў гішпанцу, што адпраўлю да іх яго і старога дзікуна. Але калі ўсё ўжо было гатова да адплыцця, гішпанец раптам загаварыў пра тое, што лепей было б адкласці наш намер на некалькі месяцаў, а магчыма і на год. «Перш чым перавозіць гасцей, – сказаў ён, – нам варта паклапаціцца пра іх харчаванне». Ён меў рацыю. Правізіі ў нас было мала. Яе ледзь хапала на чацвярых, а калі прыедуць госці, яны знішчаць усе нашы прыпасы за тыдзень, і ўсе мы будзем асуджаны на галодную смерць. «Таму, – сказаў гішпанец, – я прашу ў вас дазволу ўзараць новую дзялянку зямлі. Даручыце гэта нам тром. Мы зараз жа возьмемся за работу і пасеем усё збожжа, якое вы здолееце выдзеліць на сяўбу. Потым дачакаемся ўраджаю, збяром хлеб, і калі яго хопіць на тое, каб пракарміць новых людзей, тады я і бацька Пятніцы накіруемся па іх. Калі ж яны прыедуць на гэту выспу зараз, ім пагражае люты голад, а гэта можа выклікаць паміж імі разлад і ўзаемную нянавісць». Разумная прадбачлівасць гэтага чалавека спадабалася мне. Я ўбачыў, што ён і сапраўды клапоціцца пра мой дабрабыт і адданы мне ўсім сэрцам. Патрэбна было яго параду прывесці ў выкананне. І ўсе чацвёра мы ўзяліся ўзорваць новае поле. Мы старанна рыхлілі глебу, наколькі гэта магчыма, з драўлянымі прыладамі, і праз месяц, калі настаў час пасеву, у нас была вялікая дзялянка старанна ўзаранай зямлі, на якой мы пасеялі 22 бушалі ячменю і 16 бушалёў рысу. Гэта значыць усё збожжа, якое я змог даць на сяўбу. Цяпер, калі нас было чацвёра, дзікуны маглі б напалохаць нас толькі тады, калі б яны нечакана напалі на нас у вельмі вялікай колькасці. Мы не баяліся дзікуноў і вольна хадзілі па ўсёй выспе. А паколькі ўсе мы маралі толькі пра тое, як бы хутчэй адсюль з'ехаць, кожны з нас стараўся як мага, каб здзейсніць гэту мару. У час сваіх блуканняў па выспе я прыкмячаў дрэвы, прыдатныя для пабудовы карабля. Гішпанец і Пятніца з бацькам узяліся секчы гэтыя дрэвы.
Я паказаў ім, якія неверагодныя цяжкасці давялося адолець мне, каб вычасаць з цэлага дрэва кожную дошку. І мы пачалі ўсе разам рыхтаваць новы запас дошак. Мы начасалі іх каля тузіна. Гэта былі моцныя дубовыя дошкі каля 35 футаў у даўжыню, 2 футаў шырыні і ад 2 да 4 дюймаў таўшчыні. Кожнаму зразумела, якая гэта цяжкая была праца. У той жа час я імкнуўся па магчымасці павялічыць свой маленькі статак. З гэтай мэтай двое з нас кожны дзень хадзілі лавіць дзікіх казлянят, так што хутка ў нас было каля 20 галоў. Затым нас чакала яшчэ адна важная справа. Трэба было паклапаціцца пра нарыхтоўку разынак, бо вінаград пачынаў паспяваць ужо. Мы назбіралі і насушылі яго велізарную колькасць. Адначасова з хлебам разынкі складалі аснову нашага харчавання. Мы ўсе вельмі любілі разынкі. Сапраўды, я не ведаю больш смачнай і спажыўнай ежы. Надышоў час жніва. Ураджай ячменю і рысу быў някепскі. Праўда, мы чакалі, што ён будзе лепшы, але ўсё роўна ён быў нішто сабе, і цяпер мы здолелі б пракарміць хоць 50 чалавек. Больш таго, з такім запасам правіянту мы смела маглі рушыць у плаванне і дабрацца да любога берага Паўднёвай Амерыкі. Куды ж ссыпаць увесь рыс і ячмень? Для гэтага патрэбны былі вялікія карзіны, і мы адразу ж узяліся плесці іх. Гішпанец пры гэтым паказаў сябе як выдатны майстар гэтай справы. Цяпер, калі ў мяне было дастаткова мяса і хлеба, каб пракарміць гасцей, я дазволіў гішпанцу ўзяць лодку і ехаць па іх. Я строга загадаў яму не прывозіць ніводнага чалавека, не ўзяўшы з яго прысягі, што ён не толькі не зробіць мне ніякага зла, не нападзе на мяне са зброяй у руках, але наадварот будзе бараніць мяне ад розных ворагаў. Гэту прысягу яны павінны будуць напісаць на паперы, і кожны павінен будзе распісацца пад ёю. У той момант я неяк забыў, што гішпанцы, якія пацярпелі крушэнне, не мелі ні паперы, ні чарніла. З гэтымі павучаннямі гішпанец і стары дзікун рушылі ў дарогу на той самай пірозе, на якой іх прывезлі на маю выспу. Як весела было мне збіраць іх у гэту дарогу. За ўсе 27 год майго зняволення на выспе я ўпершыню мог спадзявацца на тое, што вырвуся адсюль на волю. Я даў гэтым людзям вялікі запас хлеба і разынак, каб хапіла ім і нашым будучым гасцям. Нарэшце я пасадзіў іх у пірогу і пажадаў ім добрай дарогі. Развітваючыся, я дамовіўся з імі, што калі яны будуць весці ў сваёй пірозе гішпанцаў, яны ўзнімуць сцяг у адкрытым моры, каб я мог здалёк пазнаць іх пірогу. Адчалілі яны пры свежым ветры ў дзень поўні, у кастрычніку. На жаль, я не магу назваць больш дакладную дату, бо аднойчы згубіўшы правільны падлік дзён і тыдняў, я потым ужо не здолеў аднавіць яго. Мінула даволі многа часу з моманту ад'езду маіх вандроўнікаў. Я чакаў іх з дня на дзень. Мне здавалася, што яны позняцца, што ўжо дзён 8 назад павінны былі яны вярнуцца на выспу. Раптам адбыўся адзін зусім непрадбачны выпадак, якога яшчэ ніколі не здаралася за ўсе гады майго жыцця на выспе. Неяк на досвідку, калі я яшчэ спаў моцным сном, прыбягае да мяне пятніца і моцна крычыць: «Едуць! Едуць!» Я падхапіўся, у момант апрануўся, пералез цераз агароджу і выбег у гай. Ён да гэтага часу так разросся, што яго смела можна было ўжо зваць лесам. Я да такой ступені забыўся пра небяспеку, што насуперак звычаю не ўзяў з сабою ніякай зброі. Я быў цвёрда ўпэўнены, што гэта вяртаецца гішпанец са сваімі сябрамі. Якое ж было маё здзіўленне, калі я ўбачыў у моры міляў за 5 ад берага незнаёмую лодку з трыкутным ветразем. Лодка трымала курс прама на выспу. Яе падганяў моцны спадарожны вецер, і яна хутка набліжалася. Ішла яна не з боку мацярыка, а з паўднёвага канца выспы.
Адным словам, гэта была зусім не тая лодка, якую мы чакалі. На ўсякі выпадак трэба было падрыхтавацца да абароны. Я прапанаваў Пятніцу схавацца ў гаі і уважліва сачыць за людзьмі, якія знаходзіліся ў лодцы, таму што нам невядома было, сябры гэта ці ворагі. Затым я вярнуўся дадому, прыхапіў падзорную трубу і пры дапамозе лесак узлез на вяршыню гары, каб, не будучы бачны сам, агледзець усю мясцовасць. Так рабіў я заўсёды, калі баяўся нападу ворагаў. Не паспеў я падняцца на гару, як адразу ж убачыў карабель. Ён стаяў на якары каля паўднёва-ўсходняга берага выспы, міляў за 8 ад майго жытла. Ад берага да яго было не больш 5 міляў. Карабель, несумненна, быў ангельскі, ды і лодка, як я цяпер мог упэўніцца, аказалася ангельскім баркасам. Не магу выказаць, якія разнастайныя пачуцці выклікала ў мяне гэтае адкрыццё. Маю радасць ад таго, што я ўбачыў карабель, прытым ангельскі, радасць ад чакання сустрэчы з маімі суайчыннікамі, значыць, сябрамі, немагчыма апісаць. Разам з тым нейкая патаемная трывога, якую я не мог растлумачыць, вымушала мяне паводзіць сябе асцярожна. Перш за ўсё я задаў сабе пытанне. Навошта спатрэбілася ангельскаму купецкаму судну заходзіць у гэтыя мясціны, якія ляжалі, як мне было вядома, у баку ад усіх гандлёвых шляхоў ангельцаў? Я ведаў, што яго не магла прыгнаць бура, таму што апошнім часам на моры буры не было. Калі нават на караблі сапраўды знаходзіліся ангельцы, мне ўсё роўна не варта да пары да часу паказвацца ім на вочы, бо зусім верагодна, што з'явіліся яны сюды не з добрым намерам. Лепей ужо мне і надалей заставацца на выспе, чым даверыцца падазроным людзям і аказацца ў руках якіх-небудзь бандытаў ці забойцаў. Стоячы на гары, я не пераставаў сачыць за лодкай, якая набліжалася да выспы. Раптам яна зрабіла круты паварот і пайшла ўздоўж берага ў напрамку да бухтачкі, дзе я калісьці прычальваў з плытамі. Відаць, тыя, што сядзелі ў лодцы, выглядалі, дзе б лепей прычаліць. Яны не заўважылі бухтачкі і прычалілі ў другім месцы за паўмілі ад яе. Я быў шчаслівы, што яны высадзіліся менавіта там, бо калі б яны зайшлі ў бухтачку, яны апынуліся б, можна сказаць, у мяне на парозе і, хто ведае, магчыма, выгналі б мяне з мае крэпасці і абрабавалі б да ніткі. Людзі выйшлі на бераг, і я мог упэўніцца, што гэта сапраўды ангельцы, ва ўсякім разе большасць з іх. Аднаго ці двух, праўда, я палічыў за галандцаў, але я памыліўся, як потым выявілася, усіх было 11 чалавек. 3 з іх, відаць, былі прывезены сюды ў якасці палонных, таму што пры іх я не заўважыў ніякай зброі, і мне здалося, што ў іх звязаны ногі. Я бачыў, як 5 чалавек, што першыя выскачалі на бераг, выцягвалі іх з лодкі. Адзін з палонных, відаць, нечага прасіў. Рухі яго рук выказвалі і пакуту, і мальбу, і роспач. Відаць, ён быў у адчаі. 2 другіх таксама аб нечым упрошвалі, працягвалі наперад рукі, але ўвогуле яны як быццам былі спакайнейшыя і не так яскрава выказвалі сваё гора. Я глядзеў на іх і нічога не разумеў. Раптам Пятніца крыкнуў мне: «О, Робін Круза, глядзі! Белыя чалавекі таксама ядуць чалавекаў, як дзікія!» «Ты звар'яцеў, Пятніца!» — сказаў я яму. «Няўжо ты думаеш, што яны іх з'ядуць?» «Вядома, з'ядуць», — адказаў ён. Не, Пятніца, ты памыляешся», — запярэчыў я. «Баюся, што яны іх заб'юць, але можаш быць упэўнены, што есці іх яны не будуць». Я яшчэ не ўсё разумеў, што адбываецца ў мяне на вачах, але ўвесь дрыжаў ад жаху пры думцы, што зараз можа адбыцца крывавая расправа. Мне нават здалося, што адзін з бандытаў занёс над галавой сваёй ахвяры нейкую зброю накшталт цісака ці шаблі. Уся кроў застыла ў мяне ў жылах. Я быў упэўнены, што няшчасны паваліцца нежывым. Як я шкадаваў у той момант, што каля мяне няма гішпанца і старога дзікуна.
Я заўважыў, што ні ў кога з бандытаў не было з сабою зброі. Добра было б, падумаў я, падкрасціся да іх цяпер, стрэліць ва ўпор і вызваліць гэтых палонных. Але абставіны склаліся зусім інакш. Бандыты, відаць, не мелі намеру забіваць сваіх палонных. Напалохаўшы і наздзекаваўшыся з іх, бандыты разбегліся па выспе, відаць, каб агледзець мясцовасць, дзе яны апынуліся. Палонных яны пакінулі пад наглядам двух сваіх таварышаў. Але тыя, напэўна, былі п'яныя. Як толькі астатнія пайшлі, абодва яны залезлі ў лодку і адразу ж заснулі. Такім чынам палонныя засталіся адны. Але замест таго, каб выкарыстаць момант і дзейнічаць, яны сядзелі на пяску і азіраліся па баках у поўным адчаі. Гэта нагадала мне першы дзень майго з'яўлення на выспе. Гэтаксама і я тады сядзеў на беразе, безнадзейна азіраючыся наўкол, і таксама лічыў сябе загінуўшым. Я быў упэўнены тады, што мяне разарвуць драпежныя звяры, залез на дрэва і праседзеў там усю ноч. Наогул не было такіх жахаў, якія б не здаваліся мне на тым першым часе. А між тым, як ціха мірна пражыў я ўсе гэтыя гады. Але нічога гэтага я тады не прадбачыў. Таксама і гэтыя трое няшчасных былі ў адчаі, не ведаючы, што выратаванне блізка.